добры, як ваши справы? Спадзяюся, выдатно, як и мои. У нас на сёння грандыёзныя планы. А вось і Лесік. Усім добрага ранку. Кася, прывітанне. Прывітанне, прывітанне. А дзе пэндзлі, якія прынесці прасіла? Дык вось жа яны. Гэтыя вельмі маленькія. Заўсёды былі нармальныя, а зараз маленькімі сталі. Але сцены імі не пафарбуеш. Цікава, Касічка, а што ты збіраешся на сценах маляваць? Нічога. А ты, гляджу, акурат да малявання падрыхтаваўся, так? Ну так. А ты што сабралася рабіць? Ну, Лесік, галава два вухі. Ніколі мені не слухаеш. Я ж табе казала, рамонт у нас будзе. А чым табе наш пакойчык не падабаецца? Мне, дарэчы, ён вельмі даспадобы. Не, яму не хапае яркага колеру. Ой, і куды ўжо ярчэй? Нічога ты не разумееш у дызайне. Лепш за пэндзлямі схадзі. Фарбу вось я ўжо падрыхтавала. А дзе ты яе ўзяла? Дзе ўзяла, там ўжо няма. Можа, гэта не фарба зусім? Не выдумляй! Фарба каляровая, гаспадарчая. Пачытай лепш, што там дробным шрыфтам унізе напісана. Пры выкарыстанні трэба ўжываць пальчаткі і маску. Прывітанне ўсім, сябры. Як справы? Кася вось вырашыла дызайнам заняцца. Якая малайчынка, Кася. Што прыдумала? Я... Ну вось, паглядзі. Сцены фарбаваць сабралась. І пафарбую. Зараз толькі пальчаткі і маску адшукаю. А вы за пэндзлямі хутенька зганяйце вялікімі. Разам да абеду справімся. Пачакай, Кася. Ну што яшчэ? А ты уважліва прачытала, што тут напісана? Нічога яна не чытала. А вось і чытала, чытала. Пра пальчаткі і маску. А самае галоўнае? Чытала, як правільна фарбаваць, каб прыгоженька атрымалася. Карыстацца такой фарбай дзецям забаронена. Я так і ведаў. А яшчэ мяне падбівала дызайнерка. Ой, як заўжды. Самае цікавае і вясёлае рабіць нельга. Кася, карыстацца такой фарбай вельмі небяспечна і зусім не весела. Яе пары могуць быць вельмі атрутнымі для дзяцей. І ў цябе можа забаліць галава. І можна самлець. І нават самлець. Так жа... Ад звычайнай фарбы для малявання я не губляю прытомнасць. Гэта іншае. Гаспадарчыя прамысловыя фарбы вельмі таксічныя. Таму іх дарослыя не пакідаюць на бачным месцы. А вось дзе ты гэтую фарбу знайшла? Я учора сваю старую ляльку шукала. І ў далёкім куце гэтая фарба мне на вочы і трапілася. Я ж хацела як лепей. Прыгажэйшы наш пакойчык хацела зрабіць. Нічога страшнага не здарылася, але паабяцай вельмі уважліва чытаць усю інфармацыю, змешчаную на незнаёмых табе рэчывах, а лепей увогуле іх не бяры. Асабліва, калі яны ў далёкім куце знаходзяцца. Абяцаю! Але ж як мы цяпер будзем наш пакойчык рамантаваць? А мне здаецца, ён і так вельмі прыгожы. Але можна дадаць некалькі дэталяў. Якіх гэта? Напрыклад, упрыгожыць сцены карцінамі. А дзе мы іх возьмем? Намалюем. Фарбай? Фарбай, толькі бяспечнай. А давайце нашых гледачоў да гэтай цікавай справы запросім далучыцца. А пакуль яны будуць свае пэндзлікі рыхтаваць, прапаную мультфільм паглядзець. Вось, глядзіце, які ў мяне прыгожы летні пейзаж атрымаўся. Малайчына, Кася, вельмі прыгожа. А ў цябе што? Я пакуль што не скончыў. А ты, Лесік? Я амаль што. Паказвай, Ваня, што ў яго там атрымалася? Вось. Ой, пачвара нейкая. На малпу падобная. Гэта не пачвара, а сапраўдная жывёла. Бледны сакі. Не выдумляй! Ніколі такіх не бачыла, хіба толькі яны жылі разам з дыназаўрамі. Я ўчора ў інтэрнэце артыкул пра рэдкіх жывёл чытаў. Там яшчэ грызоны, фосы і фенькі ёсць. Давай знойдзем твой артыкул. Не жывёлы, а набор нейкіх замежных слоў. Вось табе і фосы. Вельмі утойлівыя і ў асноўным начныя драпежнікі. Жывуць на Мадагаскары. Яны былі яшчэ галоўнымі ворагамі лемура ў мультфільме «Мадагаскар». А памятаю такі
зайчик. Але я думала, что таких живёл на самрэч не існуе. О, вось і грызун. Невялікі драпежнікі, які палюе на дробных млекакормячых, птушак, яшчарак, насякомых, жыве ў саванне і вечназялёных лясах. А, вось і твой сакі. А, бледны сакі. Сапраўды, з роду малпаў сустракаецца ў Бразіліі і ў аддаленых частках Венесуэлы. Сярэдняя вага дарослага прымата дасягае 2 кілаграмаў. Жывёла мае доўгі густы хвост, які выкарыстоўвае для балансу, калі пераскоквае з дрэва на дрэва. Бачыш, а ты казала пачвара. І я думаю, гэта толькі частка жывёл, пра якіх мы не ведаем. А ў мяне ідэя! Няхай глядачы та прарамка нам дашлюць лісты пра рэдкіх і не вельмі распаўсюджаных жывёл, пра якіх яны ведаюць. А мы раскажам аб іх у нашай праграме. Ага. Згодны. Тым больш, што жывёлы гэтага вартыя. Несправядліва, што пра тыгра ўсе ведаюць, а пра фосаў, напрыклад, не. Адрасы нашы памятайце. Паштовы 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9. І электронны. Добраранок.тв/slimak@gmail.com. А зараз, сябры, давайте мультфільмы глядзець. З задавальненнем! Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ну што, Ваня, зняў? Ага. Покажи, што атрымалася. Глядзі. Ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Ой, не, Ванечка, давай пераздымем. Кася, навошта? Усё ж добра атрымалася. Вось Лесік можа пацвердзіць. Што пацверджу? Кася збіраецца на песенны конкурс, і мы ёй візітоўку здымаем. Давайте я зараз незалежным вокам ацаню. Ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля. Ну, як табе? Ну, гэта... Гэта непаўторна. Непаўторна дрэнна? Я так і думала. Нічога не атрымліваецца. Навошта толькі вырашыла ў конкурсе ўдзельнічаць? Кася, ты заўсёды такая ўпэўненая. А што зараз здарылася? Не ведаю. Страшна неяк. Талісман з сабой вазьмі на ўдачу. Правільна. Мне патрэбны які-небудзь талісман ці абярэг. Лесік, ідзі шукай падкову. Дзе я табе яе знайду? Можна ў парку Чалюскінцаў у поні падкову пазычыць. Вам усё жартачкі. А мая кар'ера спявачкі скончыцца, так і не пачаўшыся. Выйду на сцэну, і голас раптам знікне. Што тады рабіць? Кася, калі ты дакладна перакананая, што талісман ці абярэг табе дапаможа, у мяне ёсць адна ідэя. Зараз. Адна надзея на цябе, Ванечка! Давай лапку. Ага. Згодна павер'ю, чырвоныя ніткі – гэта наймацнейшы абярэг. Думаеш, дапамогуць? Праверана на сабе. Я перад кантрольнымі кожны раз такі бранзалет раблю. І ў выніку – 1/10. Усё, гатова. Ура! Перамога амаль у кішэні. Дзякай, Ванечка. Я пабегла шукаць сукенку для выступлення. Не ведаў я, Ваня, што ты таксама ў гэтыя забабоны верыш. Галоўнае, што Кася паверыла. А, хітрэц ты, Ваня. Хочаш, і табе такі зраблю. Не, дзякуй. Ну тады давайце мультфільм глядзець. Сябры, і вы з намі. Усё, я гатовая. Пайшлі мне візітоўку здымаць. Давай спачатку з нашымі гледачамі развітаемся. Усяго найлепшага вам, сябры! Цікавага і насычанага дня, дзяўчынкі і хлопчыкі! А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку! У нашым дабраранку! Не праспіце! Пайшлі, хутчэй, пайшлі, візітоўку здымаць!